Добрый дзень усім добрым людзям. Сёння я быў на барахолцы ў Вены і набыў вось такі адмысловы штангенцыркуль. І ён вельмі цікавы. А я трошки з гісторыі. Штангенцыркуль яшчэ вынайшаў французскі навуковец П'ер Верне ажно ў далёкім 15 стагоддзі. І ён добры, такі вядомы для ўсіх рыштунак для высокадакладных вымярэнняў даўжыні. Тут ёсць у нас дзве шкалы. Адна як лінейка, другая шкала у нас так званая ноніусная шкала. І у іх ёсць невялікая розніца у крокі, і за конт гэтага мы можам дакладна вымяраць даўжыню. Гэты незвычайны штангенцыркуль, вельмі незвычайны. Я зараз пакажу яго арыгінальная кардонная скрынка. І гэта штангенцыркуль вытворцы фірмы Маузер. У чым яна адметная тое, што пасля Першай сусветнай вайны Нямеччине было забаронена вырабляць сваю зброю. Каб выжыць, гэта кампанія Маузер, у ёй былі інжынеры, магутнасці вытворчыя. Яна пачала рабіць друкаваныя машыны, швейныя машынкі Маузер і таксама высокаякасныя вымяральныя прылады. Нават іх у 30-м годзе закуплялі масава у Расію. І гэтыя у савецкім авіяцыйным тэхнічным асяроддзі слова Маузер часта выкарыстоўвалася як вось такі добры якасны рыштунак. Яшчэ былі Колумбус, так званыя, але яны троху адрозніваліся. Яны былі не такія точныя, як вось гэты менавіта штангенцыркуль. Зразумела, ён можа вымяраць і вонкавыя, і ўнутраныя памеры, а таксама можа глыбіні вымяраць. Усе гэта добра ведаюць. І ён зроблены з якаснай нержавеючай сталі, каб можна было доўга ім працаваць. Калі прыглядзецца, то на рыштунку мы ўбачым фірмовы лагатып фірмы Маузер, які цалкам супадае з тым, які на кардоннай каробцы. І тое, што ён у авале, сведчыць аб тым, што ён быў зроблены альбо ў пачатку 20-го стагоддзя, альбо ў даваенны перыяд. І не гэта нават мяне адразу прывабіла, каб яго набыць, а тое, што тут зроблены адмысловы вось такі курок. Гэта асаблівасць Маузераў. Калі ў савецкіх штангенцыркуляў, то тут такі вінцік з пластмасавай галоўкай, які частенька губляецца, і тады не вельмі зручна ім працаваць, то тут зроблены вось такі Маузер-лок. Гэта арэцер такі, і вельмі зручна працаваць адной рукой. Не трэба нічога не круціць, не выкручваць. І што цікава, ён такі яшчэ быў штангенцыркуль для леўшы. Гэта для праўшы, а для леўшы. І таксама, калі паглядзіце, тут убачыце дзве шкалы. Адна метрычная, 16 сантиметраў, а зверху тут у нас будзе дюймовая шкала, што таксама незвычайна, таму што ў савецкіх такога, дарэчы, няма. Але гэта яшчэ не ўсё. На зваротным баку у нас ёсць даведачная табліца для наразання метрычнай разьбы. Размешчана, вось тут бачыце, яна нам дапамагае хутка вызначыць, які дыяметр адтуліны трэба прасвідраваць пад вызначанае метрычнае разьбарства. Вось тут табліца гэта чытаецца. Тут усё у нас на нямецкай мове скарочанай. Яна нам абазначаюць. Вось, і калі нам трэба, напрыклад, М2, то трэба свярдло вось такое, а крок разьбы будзе вось такі адмысловы. Вельмі зручна. І так яно ідзе ажно да М12. А яшчэ ёсць у нас разметка ўздоўж штангі. Доўгая такая табліца з лікамі. І гэта табліца нам абазначае шмат чаго. Па-першае, вось гэта у нас для медных нарыхтовак, а это для металлічных нарыхтовак, для жалезных. І тут адмысловая такая формула, якую можна перакладаць. Яна выкарыстоўваецца для разліку альбо для вагі плошчы квадратнага сталёвага пракату на аснове дадзеных круглага пракату. Вось. А гэта мець пад кожны свой дыяметр, які мы вызначаем гэтым штангенцыркулем, мы можам разлічыць, колькі будзе важыць такая альбо медзь, альбо жалеза. Вельмі зручна такія
штангер-цыркулі, яны былі стандартнымі у нямецкіх майстэрнях пачатку сярэдзіне 20-го года. Вельмі аблягчала рамеснікам разлікі вагі і нарыхтоўкі прама на працоўным месцы. І такія штангер-цыркулі некаторыя называлі цехавымі, таму што яны амаль лічылі ўсё. Не трэба было нейкіх паперных даведчыкаў, усё адразу мог зрабіць майстар, які мог карыстацца гэтым штангер-цыркулем. Усім усяго найлепшага, добрых вымярэнняў. Пакуль.